Бог милосердный, Он клича нас и посылает милости час, каб наши души стали чистей. Иди, худчей, грех склини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єзус чекає нас. Ён оборонить нас от беды, благословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, худчей, грех склини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єзус чекає нас. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Бог у святым месте своим, и Он збирає народ свой у своим доме, и Он силу и моц дає народу своему. Я, брати і сестри, з вами гэта антифони розпочинаємо сьогоднішню Евхаристію, 17-ту звичайну неділю. Евхаристія – це особливий момент нашої зустрічі з Єсусом Христом. Єсус приходить до нас у своїм слові, приходить до нас під постаттю хліба, живий і справдний у святої комунії. Але від нас залежить, чи відчинимо ми для Його своє серце, чи приймемо Його. Нехай Дух Святий умацовує наше серце, робить його чулим на голос Христа, нехай кормить нас Його тілом. Будемо старатися бути вірним Його закликам. На початку Евхаристії представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтара, наші подяки і просьби. Я эту святую шахверу інтенції померлих, просячи об радости вечного життя для святой памяти Валентины Замара и для Игната Трахневича. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, И вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе,
Помолимся. Боже, оборонца усіх, хто на Тебе спадзяецца, без Тебе нема нічого моцнага, нічого святого. Атули нас Твоей милосердностью и навучи нас мудро користаться земными добротами, каб яны вели нас до добра вечного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Зиходу. У тыя дні Пан сказаў Абрахаму: «Узмоцніўся крык супраць Содома і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляджу, ці сапраўды чыняць згодна з нараканнем, якое даходзіць да мяне, ці не. Я даведаюся». І павярнуліся мужы гэтыя і пайшлі ў Садом. Абрахам жа яшчэ стаяў перад Панам. Наблізіўшыся, Абрахам сказаў: «Няўжо ты загубіш справядлівага рядом з нягоднікам? Калі знойдзецца ў горадзе 50 справядлівых, няўжо ты загубіш і не пашкадуеш горад дзеля 50 справядлівых, калі будуць у ім? Не рабі гэтак, каб зрабіць справядлівага з нягоднікам і ўчыніцца справядлівым, як з нягоднікам не рабі так. Ці ж суддзя ўсёй зямлі не чыніць правасуддзя?» І Пан сказаў: «Калі я знайду ў горадзе Садоме 50 справядлівых, то я дарую ўсяму гораду дзеля іх». І сказаў Абрахаму адказ: «Вось я, будучы пылам і попелам, адважыўся гаварыць з Панам. А што, калі да 50 будзе недаставаць 5 справядлівых, знішчыш увесь горад дзеля 5? Ён сказаў: «Не знішчу, калі знайду там 45. І зноў кажа яму: «Можа, знойдзецца там 40? Ён сказаў: «Не ўчыню і дзеля 40. І сказаў: «Няхай не гневаецца пан мой, калі скажу: «Можа, знойдзецца там 30? Ён сказаў: «Не ўчыню, калі знайду там 30. І сказаў: «Вось жа я пачаў гаварыць з панам: «Можа, знойдзецца там 20? Ён сказаў: «Не зруйную дзеля 20. І сказаў: «Прашу, няхай не гневаецца пан мой, калі скажу яшчэ раз: «Можа, знойдзецца там 10? Ён сказаў: «Не знішчу дзеля 10. Гэта Слово Божие. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю Цябе ўсім маім сэрцам, бо пачуў Ты словы вуснаў маіх. Перад анёламі спяваю Табе, кланяюся перад святой Тваёй святыняй. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю імя Тваё за милосердность Твою и верность. У дзень, калі Цябе паклікаў, Ты пачуў мяне, павялічыў моц маёй душы. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Узнёслы Пан бачыць пакорнага, а ганарыстага пазнае здалёку. Калі я пайду сярод няшчасця, Ты мяне падтрымаеш,
Выцягнеш руку сваю супраць гневу маіх ворагаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Твая правіца ратуе мяне, Пан усё зробіць за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справа рук Твоих не покидай. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, похованные в Христе разом с Иисусом, вы воскресли так само у Им, дякуючи віри у діяння Бога, який воскресив Його з мертвих, і вас, мертвих, праз грехи и необразание тела вашего, и Он оживил разом с Им, даровавши усе грехи, и Он стер запись наших долгов односно постановаў, які был супроть нас, и скасовал его, прибивши до крыжа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Ми прийняли Духа усиновлення, у яким кличем Абба Отче. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. Калі Jezus był у пэўным месцы і маліўся, і калі перастаў, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як і я навучыў сваіх вучняў». І ён сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча наш, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. І адпусці нам грахі нашыя, бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму. І не ўводзь нас у спакусу». Затым сказаў ім: «Хтосьці з вас, маючы сябра, пойдзе да яго апоўначы і скажа яму: Дружа, пазыч мне 3 боханы, бо сябар мой з дарогі зайшоў да мяне, а ў мяне няма чаго даць яму. А той знутры скажа яму ў адказ: Не турбуй мяне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае на ложку са мною. Не магу ўстаць і даць табе. Кажу вам, калі ён не ўстане і не дасць яму з-за таго, што той сябра ягоны, то з-за настойлівасці ягонай устане і дасць яму, колькі патрабуе. І я вам кажу: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму адчыняць. Калі ў некага з вас, бацькі, сын папросіць рыбы, ці той падасць яму замест рыбы змяю? Або калі папросіць яйка, дасць яму скарпіёна?
калі ж вы, будучы злымі, умееце даваць добрыя дары дзецям вашым, тым больш Айцец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто папросіць у Яго. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Міланы ў Христе Пану, дорогие браты і сёстры, сённяшняя літургія слова звяртае нашу увагу на справу малітвы. В першым чытанні з кнігі Зыходу мы пачулі вельмі прыгожы прыклад заступніцкай малітвы, з якой Абрагам звяртаецца да Бога, каб выратаваць жыхароў Садома і Гаморы. Абрагам не проста просіць Пана Бога, а можна сказаць, спрачаецца з ім, таргуецца з ім. Ён звяртаецца да Божай міласэрнасці, звяртае увагу на Божую міласэрнасць і кажа: няўжо ты, Божа, знішчыш справядлівых разам з несправядлівымі? І калі 50 справядлівых у гэтым вялікім горадзе знойдзецца, няўжо ты не уратуеш гэты горад? І Бог згаджаецца, кажа так. 50 справядлівых людзей хопіць, каб выратаваць увесь горад. І далей Абрагам пачынае гэтую планку як бы змяншаць. 45, 40, 30, 20, напрыканцы 10. І Бог кажа: нават калі 10 там знайду, то не знішчу гэты горад. На жаль, як ведаем са Святога Пісання, нават 10 справядлівых не знайшлося ў гэтым горадзе, і таму горад быў знішчаны. Аднак, дарагія браты і сёстры, гэты прыклад паказвае нам, як мы павінны звяртацца да Пана Бога, якой павінна быць таксама наша, наколькі наша малітва павінна быць трывалай. І ў Евангеліі таксама гэта Езус Христус яшчэ раз пацвярджае, калі кажа: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму адчыняць. Дарагія браты і сёстры, на жаль, часта так здараецца, што нам здаецца, што Бог не выслухоўвае нашы малітвы, не чуе іх, бо часам мы просім вельмі доўга аб чымсьці і нічога не атрымліваецца. Так вось, святы Аўгустын калісьці выказваўся на гэтую тэму і менавіта каментаваў, гаварыў, чаму Бог не выслухоўвае нашы малітвы. І ён кажа пра 3 прычыны. Першая прычына: Бог не слухае нашы малітвы, бо, магчыма, мы самі дрэнныя, злыя. Няма ў нас Божай любові ў сэрцы. Можа, мы знаходзімся ў граху. І, напэўна, вядома, таксама чалавек грэшны звяртаецца да Пана Бога з малітвай, але гэтая малітва зусім мае як бы іншае вымярэнне, бо грэшнік перш за ўсё павінен звяртацца з просьбай аб прабачэнні, з пакорай і з жалем за грахі. Другая прычына, гэта, пра якую кажа святы Аўгустын, гэта, магчыма, мы дрэнна просім. Просім, можа, не маючы надзеі, можа, не маючы даверы ў сэрцы да Пана Бога. І трэцяя прычына, гэта, можа, мы просім аб чымсьці дрэнным. Не ў тым сэнсе, што просім якоесьці зло, але, можа, тое, аб чым мы просім, нам так сапраўды не патрэбна ў гэты момант і прынясе нам больш шкоды, чым карысці, бо мы глядзім на нашае жыццё, на нашыя патрэбы з пункту гледжання нашага, але Бог глядзіць на свет, на нас, на наша жыццё зусім інакш. Зноў жа, як сам Езус сказаў, Бог глядзіць інакш, ніж чалавек, бо Бог глядзіць на сэрца чалавека. І, дарагія браты і сёстры, навіта таму Езус Христус у Евангеліі сёння вельмі паказвае прыгожы прыклад малітвы. У Евангеліі сённяшнім мы чулі малітву, якую вельмі добра ведаем, малітву «Ойча наш». Хоць трошкі незвычайна прадстаўляе яе святы Лука, евангеліста, бо
звычайна, калі мы молімся, то выкарыстоўваем малітву «Ойча наш», якая запісана ў Евангеліі паводле Мацвея. Але зноў жа тое, што мы маем трошкі іншую версію, добра вядомай кожнаму з нас малітвы, нагадвае і дапамагае нам усвядоміць, што так сапраўды сэнс малітвы не ў тым, каб паўтараць нейкія дакладныя формулы, словы, але ў тым, каб звяртацца да Бога праз нашае сэрца, праз жывыя словы, якія выходзяць з нашага сэрца, не з нашых вуснаў. Напэўна, форма малітвы таксама вельмі важна і патрэбна, і асабліва малітвы, якія маюць вялікую традыцыю, пачынаючы з малітваў біблійных, такіх як «Ойча наш» ці малітва «Вітай Марыя», слова якой таксама ўзяты са Святога Пісання, альбо малітва, якая мае глыбокую хрысціянскую, ужо старадаўнюю традыцыю, прыклад як той самая малітва Ружанцова і гэтак далей. Гэта таксама вельмі важна, але з іншага боку важна памятаць, што у малітве галоўнае нашае сэрца, не тое, а не словы, якія мы прамаўляем. Бо можна вельмі шмат гаварыць на малітве, шмат малітва паўтараць, але сэрцам сваім быць далёка ад Пана Бога і не думаць, не звяртаць свае думкі да Яго. І менавіта малітва «Ойча наш», якой вучыць нас сёння Езус Хрыстус, з'яўляецца адказам на просьбу ягонага вучня. Вучань, які бачыў, як сам Езус моліцца, падыходзіць да яго і просіць: «Пане, навучы нас маліцца». І, дарагія браты і сёстры, гэта таксама вельмі важна, бо гэтая просьба гэтага вучня павінна таксама выходзіць з нашых вуснаў. Мы павінны яе паўтараць, звяртаючыся да Пана Бога: «Пане, навучы нас маліцца». Навіта, каб наша малітва сапраўды была малітвай глыбокай, была паяднаннем нашага сэрца, нашых думак з Езусам Христом, каб Бог пасылаў свайго Духа Святога, які б прамаўляў праз нас і разам з намі. Так, як пра гэта кажа святы Павел апостол, калі мы не ўмеем маліцца, сам Дух прадстаўляе нашы просьбы Богу. Менавіта, каб заўсёды наша малітва была злучана са Святым Духам, які моліцца ў нас, дапамагаючы нам у нашых слабасцях. Таму гэтая просьба «Навучы нас, Пане, маліцца», дапамажы нам маліцца таксама вельмі важна, каб не быць упэўненых у сваёй пабожнасці, у тым, што я малюся шмат і вельмі добра. Гэта таксама карысна для нашай душы і вельмі патрэбна, але зноў жа, на жаль, часам можа весці да такой гардыні, да пыхі духоўнай. Быць заўсёды пакорным і прасіць Бога аб дапамозе ў нашай малітве. Малітва «Ойча наш», якой навучыў нас Езус Христус, пачынаецца зноў жа з вельмі важнага слова. Сам зварот, з якім мы звяртаемся да Пана Бога, ужо мае вялікае значэнне. «Ойча наш». І, браты і сёстры, кожны раз, калі мы паўтараем гэтую малітву на працягу дня, варта, прамаўляючы гэтыя словы «Ойча наш», хоць на некалькі секунд затрымацца, каб успомніць, нагадаць сабе, што менавіта я цяпер звяртаюся да любячага Айца, што я знаходжуся перад Яго абліччам, пад Яго любячым позіркам. Гэта Айцец, які любіць мяне, які ніколі, як кажа сёння Езус Христус, не дасць мне замест рыбы змяю альбо замест яйка скарпіёна. Гэта Айцец, які заўсёды памятае пра мяне, заўсёды атуляе мяне сваёй любоўю. Так, як сам Бог кажа праз вусны прарока Ісаі, нават калі б маці, якая нарадзіла дзіця, забылася пра яго, я ніколі не забудуся пра цябе. Бог заўсёды пра нас памятае, і кожны раз, звяртаючыся да Яго з нашымі малітвамі, мы павінны ўсвядоміць, што цяпер знаходзімся перад Яго абліччам, што Ён глядзіць на нас, Ён побач з намі. І таксама Езус Христус у малітве «Ойча наш» звяртае нашу увагу, аб чым мы павінны прасіць Пана Бога. І на першым месцы менавіта кажа: «Ойча, няхай свяціцца імя Тваё». І ў гэтым менавіта закліку мы выказваем нашае жаданне, каб імя Бога шанавалася, каб Бога, які стварыў усіх, усё пазнаю, праслаўляў кожны чалавек. Святасць імені Божага таксама азначае, што нішто іншае не можа заняць яго месца.
І, дарагія браты і сёстры, калі мы прамаўляем гэтую малітву «Ойче наш», калі мы гаворым гэтыя словы «Няхай свяціцца імя Тваё», далей мы паўтараем «Няхай прыйдзе валадарства Тваё», гэта як бы працяг гэтай думкі. Няхай свяціцца імя Тваё, так, гэта просьба, але гэта таксама напамін нам. Кожны заклік малітвы «Ойче наш» – гэта не толькі просьба, але напамін для нас. І калі я гавару словы «Няхай свяціцца імя Тваё», то менавіта павінен нагадаць сабе, што ў маім жыцці Бог павінен быць на першым месцы. Імя Яго для мяне павінна быць заўсёды святым. Нішто не можа заняць месца Пана Бога ў маім жыцці. Толькі Яму я павінен пакланяцца, Яму служыць. Адкінуць усе тыя ідалы, якія з'яўляюцца часам у нашым жыцці. Якіясьці матэрыяльныя рэчы, прага славы ці чагосьці іншага, ці проста мой эгоізм, які я стаўлю на першае месца. І далей мы кажам, няхай прыйдзе валадарства Твоё, зноў жа, гэта не столькі просьба, сколькі напамін для мяне. Бо валадарства Хрыстова, як молімся мы ва ўрачыстасць Езуса Хрыста, валадара ўсяго свету, у прэфацыі ёсць такія словы пра валадарства Божае, што гэта валадарства праўды і жыцця, святасці і ласкі, справядлівасці, любові і супакою. Менавіта гэтае валадарства, такое валадарства абвяшчаў Езус Хрыстус. І мы пакліканыя рабіць усё, каб гэтае валадарства панавала ў сённяшнім свеце. І гэтае валадарства робіцца дасягальным тады, калі мы нашымі асабістымі ўчынкамі выконваем Евангелие, калі мы жывем згодна з Евангелием, калі мы выконваем Божую волю ў канкрэтных абставінах нашага жыцця. Таму гэтая просьба аб надыходзе Божага валадарства, святасці Божага імя, гэта менавіта заклік перш за ўсё да нас, каб мы стараліся гэтае Божае валадарства распаўсюджваць у свеце, каб любоў, якую абвяшчае, якую прынёс Езус Хрыстус у гэты свет, абвясціў любоў Божую, каб гэтая любоў была адзіным законам у нашым сэрцы, каб мы кіраваліся заўсёды толькі ёй. І менавіта толькі пасля таго, як мы звяртаемся ў малітве і просім у справах Божага валадарства, Божага імя, толькі тады Пан Езус вучыць скіроўваць да Бога просьбы аб нашых штодзённых справах. І Езус у малітве «Ойче наш» звяртае ўвагу на 3 вельмі важныя рэчы. Самае галоўнае ў нашым жыцці – гэта штодзённы наш хлеб, гэта прабачэнне і дапамога Божая ў барацьбе са спакусамі. Менавіта калі мы просім Бога хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, зноў жа гэта напамінанне нам аб тым, хто з'яўляецца крыніцай усіх дабротаў, якія мы атрымліваем у жыцці. Што ўсё, што мы маем, мы атрымліваем ад Пана Бога. І просім Яго аб дапамозе заўсёды. Звяртаемся да Яго, каб Ён дапамог нам у нашым штодзённым жыцці. Даў нам сапраўды тое, чаго мы патрабуем. Але з іншага боку, каб засцярог нас ад прагнасці, каб мы не ўпалі ў гэтую прагнасць, каб гэтае імкненне атрымаць як найбольш матэрыяльнага чагосьці, матэрыяльных дабротаў, каб яно не засланіла нам тое, што галоўна, не засланіла самога Пана Бога. Іншая справа, пра якую кажа Езус Хрыстус, наступная гэта прабачэнне. Адпусці нам грахі нашыя, бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму. Мы павінны звяртацца да Бога з жалем за нашыя грахі і прасіць прабачэнне. І так мы сапраўды гэта робім. Кожны раз, калі паўтараем малітву «Ойче наш», асаблівым чынам, калі прыходзім і прыступаем да сакраменту споведзі. Але, дарагія браты і сёстры, ці мы менавіта звяртаем увагу на гэтую другую частку? Бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму. Браты і сёстры, зноў жа, у малітве «Ойче наш» мы не толькі просім Бога прабачэння, але нагадваем самі сабе, што мы павінны вучыцца таксама быць міласэрнымі. Мы павінны ад Бога вучыцца прабачаць іншым. Мы павінны вучыцца гэтай міласэрнай любові, якой адорвае кожнага з нас Пана Бога, каб не насіць
у сваім сэрцы цяжар крыўды, злосць, якая атручвае наше сэрца, якая нішчыць нас знутры. І напрыканцы малітвы «Ойча наш» Jesús Chrystus вучыць нас звяртацца да Бога, да нашага Айца, аб дапамозе ў барацьбе з грахом, у барацьбе са злым з духам. Не водзь нас у спакусу. І Матвей святы у сваім Євангелії дає, але збав нас ад злога. Дорогі брати і сестри, злий дух заўсёды няспынна спрабуе ўвайсці ў наше жыццё, перашкодзіць нам быць блізка Езуса Христа, блізка Бога, зруйнаваць нашы адносіны з Панам Богам. І, на жаль, сваімі сіламі мы ніколі не здолеем супрацьстаяць яму, таму вельмі важна, каб мы звярталіся да Пана Бога з просьбай аб дапамозе, каб Ён дапамог нам у барацьбе з нашымі слабасцямі, з нашымі грахамі, каб дапамог нам у барацьбе са спакусамі. Бо мы сапраўды гэтай дапамогі патрабуем, каб не паддацца. Так мы павінны самі быць чуйныя і рабіць усё, што ад нас залежыць, каб не паддацца граху. Але без Божай дапамогі мы ніколі з гэтым не справімся. Таму павінны звяртацца да нашага нябеснага Айца, які прагне і хоча нам дапамагчы. Гатовы заўсёды гэта зрабіць. Браты і сёстры, слухаючы сённяшняе чытанне літургічнае, першае чытанне, асабліва Євангелія, варта яшчэ раз кожнаму з нас паглядзець на нашу малітву, як яна выглядае. Так, можа, я шмат у сваім жыцці малюся, але якая гэта малітва? Ці гэта малітва сапраўды шчырая размова з Панам Богам, ці мая малітва не стала проста фармальным паўтарэннем словаў, якія я памятаю, можа, яшчэ з дзяцінства, нават не думаючы аб тым, што я цяпер, нават не гаворачы пра тое, што думаць аб тым, што я гавару. Але нават часам чалавек моліцца, ўвогуле нават не думае аб тым, што ён цяпер моліцца, бо яго думкі заняты чымсьці зусім іншым. Абуджаецца зрана і пачынае нібы дзень з малітвы вельмі добра, але ў гэты момант думае, што прыгатаваць на сняданак, ці там зрабіць каву, як дабрацца хутчэй да работы і гэтак далей. Ці мая малітва сапраўды шчырая размова з Панам Богам? Ці мая малітва трывалая? Ці я, звяртаючыся да Бога са сваімі просьбамі, давяраю Яму, веру ў тое, што Ён можа даць мне тое, чаго я Яго прашу, патрабую. Бо зноў жа, на жаль, часта мы молімся і просім аб чымсьці Пана Бога, але так у сэрцы сваім ужо не маем нават надзеі, губляем гэтую надзею. А Езус сёння кажа, што наша малітва павінна быць трывалай, прасіце і атрымаеце. І ці сапраўды мы просім аб тым, аб чым павінны прасіць? Ці ў нашых малітвах справа Божага валадарства, справа збаўлення нашых блізкіх стаіць на першым месцы? І толькі потым усё астатняе, толькі потым і здароўе, і ўсё астатняе. Бо пра гэта сёння кажа Езус Христус. Трэба мець правільную эту іерархію каштоўнасцей, аб чым в першую чаргу мы павінны прасіць. І варта сёння, разважаючы, слухаючы словы гэтай Євангелія, паўтараць, і не толькі сёння, але кожнага дня, паўтараць за вучнем, які звярнуўся да Езуса Христа гэтыя словы: «Пане, навучы і нас добра маліцца. Амен». Веру в адзінага Бога, стварыцеля неба і зямлі, ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца.
wieru w Ducha Świętego, Pana i Żywotworcu, jaki z Ojca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należeć poklonienie i chwała, jaki pромовляł przez proroków, wieru w jedyny święty katolicki apostolski Kościół, wyznaję jedyny chrzest dla odpuszczenia grzechów i czekaję wskrzeszenia pomierłych i życia wiecznego w будущем świecie. Z wierą zbawczą moc Jezusa Chrysta wzniesią przez Jego zastupnictwo do Boga Ojca nasze supольные молитwy. Молимся за Święty Kościół, aby Jego wiara, nadzieja i любовь показывали światu szlak do Bożego Wolodarstwa. Ciebie prosimy. Молимся за Святого Ojca, aby pod kierownictwem Ducha Świętego i On sodейничał umacowaniu wśród chrześcijan сапраўднай jedności. Ciebie prosimy. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб, вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам супольнага добра для ўсяго грамадства. Цябе просім. Молимся за маладых людзей, якіх Христус кліча прапаведваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Молимся аб Божым благословенні, добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливо за святой памяти Валентину Замара и за померлого Игната Трахневича, как милосердный Бог, приняй их у свое володарство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы умели дяковать Богу за отрыманную от Его допомогу. Тебе просим. Просим Тебе, Боже, учини, как мы не переставали узносить до Тебе молитвы и учились распознавать Твою волю праз Христа, Пана нашего. Боже наш Ojcze, просим, прими гэты хлеб и вино, наши дары, плен працы рук людских и плоды земли. Боже наш Ojcze, просим, прими. Боже наш Ojcze, просим, прими. Боже наш Ojcze, просим, прими все, что мы от Тебе маем у житті. Нашую радость, боль, працу и любовь, Боже наш Ojcze, просим, прими. Боже наш Ojcze, Просим, прими. молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Всемогутный Боже, прими дары, які ми Тебе складаємо з того, що, дякуючи Твоїй щодрості, отримали. Нехай праз моц Твоєї ласки гэтая ахвяра освятить наше земное життя і приведе нас до радости вечной праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы.
каб учинить нас выбранным племенем, королевским святарством, народом святым, людом откупленным. Мы усюды обвещаем от Твою, Божа, бо Ты нас покликал с темры, до Твоего цудовного святла. Тому за анёлами, арханёлами и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышине, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышине. Сапроды Божа, Ты святый, криниця усялякай святости, тому у єдності з усім костьолом у перший день тидня, коли Єсус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, просим Тебе, всемогутный Божа. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znał Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які апостолюють надії на воскрешення, про Валентину, Ігната и про всіх, хто в Твоїй ласці дошов з гэтага свету. И дозволь им убачить светло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами, со святым Михаилом Арханёлом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое,
и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, Але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. бо Твое владарство и моць, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить супокоем и едностью, який живешь и владаришь на веки вечные». Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у
Молимся. Пане наш Боже, мы приняли наисвятейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына. Ученик об гэты дар Его невыказной любови посприял нашему збавлению праз Христа Пана нашего. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 17-я звычайная нядзеля. Сёння сусветны дзень бабуляў, дзядуляў і пажылых людзей. Атулім іх нашай малітвай і нашай увагай. На гэтым тыдні літургія адзначаем у аўторак успамін святых Марты, Марыі і Лазара, у чацвер успамін святога Ігнацыя Лайолы, святара, у пятніцу успамін святога Альфонса Лігоры, біскупа і доктара касцёла, у суботу успамін Маці Божай Анёльскай. За пабожнае наведванне касцёла ў гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах. Чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. На гэтым тыдні прыпадае першая пятніца месяца набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса. Спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Таксама прыпадае першая субота месяца. Запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу пасля святой імшы ў 9 гадзін. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы ў 8 гадзін, магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакрамента, пасля святой імшы ў 10 гадзін эўхарыстычная працэсія. В парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У чацвер святая імша ў 18 гадзін будзе адпраўлена за ахвярадаўцаў мінулага месяца. Сённяшнія ахвяры прызначаны на патрэбы нашай дыяцэзіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Владыслав Пелецкі, Ашмяны, вуліца Крынічнай, і Яна Жукоўска, Ашмяны, вуліца Кірова. Дмітрый Урбанович, Ашмяны, завулак Піянерскі, Вольга Грыневіч, Будзёнаўка, вуліца Спартыўная. Александр Гавейна, Мінск, вуліца Ракасоўскага, і Вераніка Прыгодская, Ашмяны, вуліца Крынічная. Роман Кузьміч, Баранавіча, вуліца Агейчыка, і Ангеліна Кеда, Ашмяны, вуліца Кальцавая. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. Трошкі больш, чым тыдзень таму ксёндз біскуп сваім дэкрэтам прызначыў ксёндза Паўла, нашага вікарыя, вікарыям у парафію адшукання Святого Крыжа ў Гродні. Таму сёння дзякуем ксёндзу Паўлу за яго служэнне ў нашай парафіі на працягу амаль 3 год. І таксама жадаем яму Божага благаслаўлення, ўсіх патрэбных ласкаў на новым месцы служэння. І таксама будзем памятаць аб ім у нашых малітвах. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Юрый Хіневіч, 57 гадоў, Тадеуш Жданович, 70 гадоў, Ян Вінцелович, 63 гады, Людмила Каспірович, 69 год. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць. Даверыўна ў распачаты тыдзень у нашу парафію Маці Божай Яснагурскай памолімся за дзяцей і моладзь на канікулах, каб гэты час быў бяспечны і пражыты з Панам Богам. Памолімся за бабуляў, дзядуляў і пажылых людзей. Таксама за Мілану Зубель, Вадзіма Трымак, якія ўчора ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз, а таксама за ксяндза Паўла, які заканчвае паслугу ў нашай парафіі. Твоей бароне аддаемся, Святая Богородица, у нашых патрэбах. Не пагарджай маленнем нашым і до усялякай злой прыгоды. Выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная. Заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Дзякуй усім за супольную малітву падчас гэтай святой імшы на гэты тыдзень, які распачынаем. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. И
Idźcie w supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Miłość Bożую serce moim rozpalił, Panie, duchem Twoim. My, braty u Chryście, jednaje nas любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ангел Панський звестував Панні Марії, і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament,
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.